Хвала Христу, вітаю вас, шановні слухачі Радіо Марія. Сьогодні у нас такий незвичайний ефір у сувязі з п'ятигоддзям Радіо Марія. Сабралася тут максимально магчымая колькасць супрацоўнікаў радыё, рэдакцыя. І мы будзем адказваць на вашыя пытанні. Пакуль толькі прадстаўлю, хто тут. Наш шановны ксёндз-дырэктар Александр Фаміных, гукарэжысёр справа ад мяне Марина Сабалеўская, координатор Радіо Марія Евгения Найдович і толькі што высветлілася спецыяліст па сувязі з грамадскасцю. Менавіта такая пасада у сястры Міхаліны. Таксама за гукарэжысёрскім... А ты хто? Я рэдактар радыё, і за гукарэжысёрскім пультам у нас наш новы... Інжынер-сістэматэхнік. Інжынер-сістэматэхнік Юрый Грышталевич. Вось такі склад. І папрасілі мы таксама пытанні нам пазадаваць, не вельмі актыўна, таму нашы калегі з газеты Гродзенскай дыяцэзіі «Слова жыцця» напісалі пытанні, якія было б ім цікава таксама адказы пачуць, таму што знутры мы можам думаць, што гэта нам цікава, а вось звонку заўсёды гэта іншае. Вось на гэтае пытанне усе ці не ўсе паспрабуем сёння адказаць, а калі ў нашых слухачоў з'явіцца пытанні ці там добрае слово для нас, то мы вас чакаем таксама ў эфіры, бо гэта прамы эфір. Так, і агучваю я тады першае, я буду сёння такім каардынатарам. Першае пытанне такое. Галоўнае, на ваш погляд, дасягненне за 5 год, ці за час вашай працы тут, якія можна палічыць і якія немагчыма палічыць таксама. Так. Подвойное пытанне. Спачатку да Жені, якая тут... Не, давайте спачатку да ксяндза Александра, потому что ён у нас не на увесь эфир, так? И он специалист, потому что немагчыма палічыць. Так. Я перепрошаю, я не буду на всем эфире. У меня у сябра отошла мама в вечность, у ксяндза Дениса Шостаковича, и я еду на пахаванне. Досягнення, я ввогуле, як скажем, я амаль ад пачатку радіо тут кручусь, як сказал я, потому что калісьці не было ввогуле никого, я приходил тут катэхезы, казал, для меня наибольшее досягнение, что ввогуле есть Радіо Марія, что оно есть ввогуле, что я чуў і попросту як это было цяжка, але то, что хвала пану, что оно есть. И скажем, что павялічваецца Радіо Марія, павялічваецца, калі мы прыязджаем в парафіі, то одгукі парафіянаў, дзякуем вам, што есть Радіо Марія, што можам слухаць, што можам развівацца, хіба такое самае вялікае дасягненне. Вы относіце да катэгорыі, што можна палічыць, альбо што не можна палічыць? А што можна палічыць? Палічыць можна... У нас ёсць, напрыклад, можам палічыць, сколькі было слухачоў, памятаю, калі я толькі прыйшоў тут на радіо, і пані Боже, хоць бы 100 чалавек было, хоць бы 100 А было 8 на самой справе. 100 асобаў там малілася там асабліва на віночак ці на ружанец, зараз калі 300 уже моляцца так. І таксама апошні раз я вас пытался, Алена, сколькі было наведванняў сайта, за этот тэрмін, пакуль я тут дырэктар, в 2, и там сколько-то разы повеличилось, от 3000 там, до 6 там, с чем-то там. Это можно полечить. Что не можно полечить, в Оголе сколько она слухает, только памятаю, как размовляли колись з Женей, и она, размовляючи со слухачами, сказала, что вось нас слухает столько-то, или кто-то там говорит, да не, нас там 30 или 40 особов. Мы не ведаем, сколько нас слухает, але ведаю, что попросту ведаю, что эта колькасць павялічваецца. Сколькі этого нельга палічыць. Калі вы хочаце пра лічбы, то у нас няма сакрэтаў. Бюджэт Радіо Марыя штомесячна складае амаль што 11 000 рублёў. Мы дараслі да гэтай лічбы, мы нарасцілі колькасць супрацоўнікаў. Мы пачыналі з 1-2 супрацоўнікаў, якія атрымлівалі заробак, і ўсё астатняе рабілі валанцёры. Але для роста радыёстанцыі гэта немагчыма, толькі ўтрымліваць за кошт валанцёрскай працы, бо яна нестабільна. І мы дараслі да такого ўжо сталага склада супрацоўнікаў. І вот эти амаль 11 000 рублёў нашых накладаў нашы слухачы нам ахвяруюць штомесячна. Дзякуй Богу, выжываем. Я думаю, што гэта лічба. Так. Дзяўчаты, што вы можаце палічыць, што немагчыма палічыць?
Не, з таго, што можна палічыць у гэтым годзе з нашых дасягненняў, это тое, што мы набылі цифравы пульт, лічбавы пульт, з якім мы можам выязджаць кудысьці, там, прыклад, як зараз было, што мы записывалі спевы харавыя, і вось без гэтага пульта мы б не змаглі бы нікуды ездзіць. Раней яго у нас не было, але дзякуючы, не ведаю, ксяндзу Александру, мы набылі гэты пульт. Таксама мы набылі шмат рэчаў увогуле ў гэтым годзе, якія нам былі неабходныя. Гэта фотоапарат, это вельмі класна. Ну вось пульт набылі, потым ноутбук набылі і Камеры. камеры, так, якія вы нас зараз можете бачыць. І Дзякуем усім тым, хто гэта нам ахвяраваў. Так, за ахвяраванне, канешне, это ўсё. І гэта вельмі вялікае дасягненне, я лічу, таму што праца стала прасцейшая, больш прафесійная і, ну, конечно ж, дзеля нашых слухачоў. Можна ще пятлічкі палічыць. Так, пятлічкі, так. Так, на якія ў мінулым годзе на святкаванне нашага 4-годдзя людзі ахвяравалі нам на петлічкі. Мы літаральна прасілі, дайце, калі ласка, 57 рублёў на петлічку, мікрафон для запісу праграм святарамі, якія для нас робяць яе на выдалёнцы. І нам ахвяравалі гэтыя грошы. Дзякуй вам. Я толькі хацеў два слова вставіць еще. Не дзякуючы мне, это чалавек, якой отошел до пана уже, ось он, адыходзячы, ахвяраваў гэтыя грошы і сказаў, што іх можна прызначыць на радіо Марія. Сястра, ваша матэматыка? Ведаеце, я думаю, што тут варта палічыць, напэўна, нашых валанцёраў. З аднаго боку іх можна палічыць, а вось цяпер, калі вось мы пачалі збіраць там падарункі, як бы, то глядзім, што гэта проста немагчыма палічыць, правда, што іх ёсць з кожнага боку, увесь час хтосьці прыходзіць, хтосьці хоча рабіць. Вось учора таксама да нас прыйшла новая валанцёрка на вечарнія эфіры з Астраўца, так, прывезлі з сабою з нядзелі. Вось, і насамрэч тых людзей, якія вельмі шмат робяць для радыо і пры гэтым не прысутнічаюць заўсёды тут, але таксама на ўдалёнцы. Я думаю, што іх магчыма палічыць, і ў той сам час іх немагчыма палічыць. І хочацца адразу хорам казаць, і гэта неверагодна. І павялічваецца колькасць святароў і сёстраў законных, якія новых такіх, якія ўдзельнічаюць і якія рыхтуюць праграмы. І шэраг пытанняў у нас яшчэ ёсць. Так. Такое вельмі цікавае другое пытанне. Я спадзяюся, што мы адказалі на пытанне, такое матэматычнае на пачатку. Вельмі цікавае пытанне. Мне самой цікава будзе проста паслухаць яго, як вы адкажаце. Хто ён, сярэднестатыстычны слухач радыё Марыя ў Беларусі? Як вы бачыце, хто гэта? Ксёндз Александр? Ну, ў большасці ад нашых наведаванняў, напрыклад, ці па тэлефоне, калі тэлефануюць, ну, па голасе можна пачуць, што это такі, ну, можа быць, больш сярэдняга і старэйшага ўзросту. Так, ну, хіба там найбільшая колькасць, але ёсць і маладыя асобы, якія падыходзяць і дзякуюць там, да, за канферэнцыі. Ну, в большасці это такой, ну, уже, так скажем, за 50, мне так здаецца. Але слухач ці чытач, бо ў нас, мне здаецца, можна падзяліць. Асноўны слухач — это той, хто тэлефануе на ўсе малітвы ружанцавыя. Гэта адзін тып слухача, а іншы тып слухача, які бачыць інфармацыю там у нейкіх соцсетках і потым гэта пераслухоўвае, аставляе свае каментары, ці праз Інстаграм нешта аставляе. І гэта ўжо нашмат маладзейшыя людзі. Гэта людзі абсалютна розных узростаў. Ад студэнтаў, не ведаю, напэўна, ад школьнікаў, не ад студэнтаў, ад школьнікаў. Гэта там, не ведаю, мае нейкія аднагодкі, бо бачу часта перэпосты, бачу сапраўды, што слухаюць. Гэта, ну, 30-гадовыя людзі. І, напэўна, такі сярэднестатыстычны, гэта можа быць 35, да? 10 такі, мне здаецца. А моладзь лайкае фотачкі. Сястра, ваши адчуванні? Якія? Я думаю, што сярэдні, я б яго акрэсліла так, што гэта чалавек, шукаючы Бога, просто незалежна ад узросту. І вось я магу так заўсёды распавядаю пра маю бабулю, якая цяпер, як я прыязджаю да яе, мы з ёй размаўляем пра што новага і цікавага яна пачула на катэхезах, так? То бок цяпер у нас няма часу размаўляць пра хваробы. Вось, і усе нашы размовы скончаны. І не дай Божа, ты прыедзеш на гадзіну, трэба будзе пачакаць, пакуль скончыцца ружанец, і толькі тады з табой паразмаўляюць. Так, ну, я думаю, што гэта чалавек проста, які шукае Бога. Гэта чалавек, які не спіць. Ён увесь час трывае ў сваім развіцці, такім духоўным і фізычным, і чалавечым, агульначалавечым. Гэта класны чалавек. Можна я таксама буду адказваць на пытанне? Вось я хацела сказаць, якая твоя версія? Нашай каманды. Я просто таксама задумалася. Я напрудзілася. І што мне вельмі падабаецца, што ось вы выйшлі з узроставага таксама такой характарыстыкі нашых слухачоў, таму што я таксама падумала, хто гэта. І падумала, што гэта чалавек, па-першае, духу, а не літары.
Гэта таксама чалавек, які здольны мяняцца у лепшы бок. І гэта чалавек чулы сэрцам, адкрыты на суперажыванне і не толькі, дарэчы, суперажыванні гору і болю, але таксама і радасці. Вось я бы так акрэсліла нашага слухача. Ну, сярэднестатыстычнага ці ідэальнага не ведаю. І ён такі хорошы. Ну вось. Так, добра. Трэцяе пытанне. Назавіце 2-3 самыя цяжкія рэчы ў працы за гэтыя 5 год, ну ці колькі вы тут працуеце, і самыя прыемныя. Ну, для меня самая наитяжельшая речь знайти замену, когда мы выезжаем на парафии. Это наитруднейшая, правда. Вот. Ну, приемная. 2-3, Ксенз Александр рэчы. Так што думайце яшчэ, што цяжка у вас? Цяжка панядзелак, калі прыязджаем дзесьці там адкуль, і вночы прыязджаем, і раніцай трэба на 9 гадзін прыехаць тут на святую імшу. 2, трэцяе. Не ведаю, но это схемы самые такие натруднейшие. Добрацца адсюль да парафіі. Ну, адсюль нет, тут хутка я там, калі там нема... Ну, літаральна 45 хвілін машыны. Нема, нет, это так, ведаеце, калі нема на кальцевой там здарэння якогось, то ну, там 20 хвілін, так, 20-25, ну, максимально. Не ведаю, в огуле, скажем, могу сказать, что доброго, да, что радио дало мне, там просто это, ну, это шмат, калі перелічваць тут, можно было бы, сапраўды шмат. Ну, это, наверное, еще было одна из тяжких рэчаў было, калі мы зараз выезжаем, стараемся ехать с ночлегом. Памятаю, як мы в Шучин ехали, там в 7 гадзін першая святая імша, трэба было в 3 гадзіны раніцай встать, дотопать до кольцевой дороги. Але вечера еще там была, не памятаю, молитва якая в парафии, но это было не так легко. Все. Я перепрашаю, Элем, я повинен развітацца. Дякую вам всем сапраўды, вам, то, что вы есть, и вам, радиослухачи наши дорогие. Хвала Христу. Хвала навеки, с Богом, Ксенз Александр. Дзяўчаты ваши, яшчэ таксама складанасці. Не замоўчвайце, што было самым толькі, не проста кожны дзень складаны. Не, ну у мяне такого няма самых, я толькі магу са штодзённай працы нейкай казаць. Я падумала, што адно самае складанае гэта растлумачыць камусьці ці з валанцёраў, ці яшчэ камусьці, як складаецца ютрань, і калі трэба мяняць ютрань, як яго замяняць, як куды ўстаўляць песню Захары правільна, каб яна прагучала, дзе памяняць якія гімны, бо калі камусьці, хто там замяняў мяне, напрыклад, растлумачвала, я потым: не, ладно, я сама зраблю, давай, не канцэнтруйся на гэтым, давай пойдзем далей. Вось ютрань гэта калі так з гукарэжысёрскай цэлым працы. Што з маёй працы? Вось буду это. Што сама складана рабіць? Гэта не складана рабіць, але гэта складана растлумачыць. Вось на першае месца па растлумачванні я стаўлю ютрань. На другое месца, калі з маёй працы, гэта калі хтосьці, ну, я ўжо, па-моему, казала, што раней калі там нейкіх эфірах, Жэня, памятаю, пыталась яшчэ перад хваробай, што самае складанае, это складанае, калі хтосьці прыходзіць, так, ён это не заўважае, але насамрэч, калі мы размаўляем, у нас шмат моўных хібаў розных, і мы гэта не чуем самі, ці не звяртаем увагу на гэта, але калі я працую, то я на гэта звяртаю увагу, і самае складанае гэта выразаць усе але можа быць і лёгкае выразаемае, а можа быць якое перацякае ў наступнае слова, і тады вось гэта становіцца складаным, каб гэта выразаць так, каб не было шчелчка вот такого вот резкага. Вот, это да. А яшчэ трэцяе, калі шмат усяго трэба пачысціць, это выліванне душы проста. І калі вельмі вялікія аб'ёмы. Вот, гэта не складана ўсё рабіць, але гэта шмат усяго. А так, ўсё класна. Што у вас?
Ну, можа, для мяне такое самы складаны момант, з якімі сустракаюся, гэта калі вось мы прыязджаем на парафіі, і людзі, якія нават ніколі не слухалі Радыё Марыя, адразу ставяць якісьці негатыўны адзнаку. Вось такое здараецца вельмі рэдка, але насамрэч, вось калі чалавек ніколі нават не паспрабаваў паслухаць, а ўжо ставіць сваю якуюсь там пункт бачання, гэта, ну, вось, ну, шчыра кажучы, гэта непрыемна. Што такое яшчэ складанае? Складанае угаварыць некаторых святароў на катэхезы. Часамі вельмі хутка згаджаюцца, часамі абяцаюць і так не заўсёды датрымліваюць. Ось. Ну і ведаеце, напэўна, таксама так складана, мы так змагаемся з нашымі інтэнцыямі, такімі бясконцамі, якія трываюць даўжэй, чым сама таямніца, вось, і як бы вось такому, каб наша слоўнасць не перашкаджала малітве. Вось гэта, напэўна, такі топ самых 3 самых складаных рэчы. А самыя прыгожыя рэчы — гэта сустрэчы з нашымі слухачамі. Гэта праўда, калі ты прыязджаеш і ўвесь час чуеш там, сустракаешся па тэлефону, у эфірах, і калі ты прыязджаеш і непасрэдна маеш магчымасць сустрэцца з гэтымі людзьмі, дакрануцца да іх свету, сустрэцца з іх блізкімі, рознымі, чым яны жывуць, якімі парафіямі. Ну, гэта вельмі кранальна заўсёды такія сустрэчы. Вось, ну і таксама ахвяраванні, якія людзі, праўда, вельмі ахвярны, дапамагаюць, стараюцца, вось, ну, як прыязджаем у парафіі, так людзі вельмі хочуць нам дапамагчы, і гэта вось такая шодрасць заўсёды захапляе, праўда. Гэта такія моманты, якія вельмі прыгожы. Няма ў мяне складанасцю. Ну, для мяне, канешне, складана гэта, ну, з фінансавай справы, бо калі ты бачыш, што набліжаецца 15 число, гэта тэрмін, калі трэба выплаціць заробкі і плаціць гэтыя падаткі з заробкаў, і ты бачыш, што ў тебя недахоп яшчэ на рахунку, і ты бачыш, што бліжэйшае твоё падарожжа гэта будзе далёкае падарожжа ў маленечкую парафію, дзе будзе добрае знаёмства, шмат слухачоў, але фінансава яно будзе, ну, такім, не вельмі паспяховым, ну, шчыра скажу. Вось гэта, канешне, складана і непрыемна. Трэба неяк так варушыцца, а варушыцца, дарэчы, прыемна. Складана, калі апошняя імша у касцёле, дзе мы сёння там гасцюем, была, напрыклад, у 9 гадзін вечара, а адтуль нам вяртацца дадому, ну, прыкладна 4 гадзіны. І вось даехаць гэтыя апошнія кіламетры і развесці ўсіх дадому, і потым яшчэ да сваёй слабады даехаць, то тады я пачынаю грызці вось пазногці. І гэта мне таксама непрыемна і складана. Ну і, канешне, пульт. Ну, гэта маі топ-3. А твои, Алёна? Не, чакайце, самае прыемнае ж там яшчэ. А у мяне ўсё прыемнае. Ну, все астатняе. Так. Я 3 не назбірала, як не хацела. Для мяне Закончы пультам. Для мяне сама складана было гэта ўсё ж такі прыйсці на Радыё Марыя. Пераступіць праз сваю пыху? Не ў гэтым сэнсе. І пабачыць, што тут нікога няма, што ўсе вырашылі проста захварэць, з'ехаць, зволіцца, і проста фізычна няма нікога. Вот это, напэўна, быў самы такі цяжкі перыяд, які трываў аж на цэлыя 2 тыдні. Вось. Ну і прабачце, але пажартую, таксама самым цяжкім пакуль што было запісаць віншаванне для Радыё Марыя ад біскупа Антоня Дзям'янкі. Ну, так не хочу нікога пакрыць. Але ж мэта не дасягнута. І мэта не дасягнута, так. Тут мусіць быць такі падтрымліваючы апладысменты, яны ёсць. Так, добра, ну, спадзяюся, што не будзем толькі ў жартаўлівай смысле ходзіць, так? Давай што паплачам. добрага, так, не было што добрага. Таксама, што это... Слухайце, ну гэта таксама вельмі вялікая тэма. Усё добрае, я пагаджу, што ўсё добрае, но самае, так, калі абагулена сказаць, што ты маеш такую магчымасць падглядаць, як дзейнічае Бог. Просто падглядаць за гэтым. Менавіта на прыкладзе Радыё Марыя. Гэта проста грандыёзна. Так, добра. Наступнае пытанне такое. Самая незвычайная малітоўная інтэнцыя ад слухачоў, альбо я б шырэй тут пашырыла пытанне, што самае незвычайнае ад слухачоў было вот асабіста для вас. Божа, дай розум Дмітрыю з Фаніполя. Дзяўчаты, нас, дарэчы, вельмі часта абвінавачваюць, што ў нас унутраныя жартікі. Давайце так, чтобы жартікі былі зразумелы ўсё ж такі. Я не магу патлумачыць гэты жарт, ён небяспечны. Так. Таму давайце такія... Не, я, напрыклад, ну, конечно, інтэнцыі мы не кажам про мы не абмяркоўваем інтэнцыі, ніколі. Але тое, што мне запомнілася, ну просто запомнілася, конечно, мы памаліліся ў этой інтэнцыі,
калі нешта было там за там нейкага блогера, каб ён Набраў больш напаваў публіку, да, і цікава вельмі, як у гэтага блогера зараз справы ідуць, колькі яго падпісчыкаў і колькі лайкаў ён сабраў. Вось, запомнілася проста. Калі акрамя жартаў, то інтэнцыя, якая мяне так вельмі усхвалявала ў самае сэрца, калі сталага веку чалавек, мужчына, патэлефанаваў з інтэнцыяй, каб памаліцца за яго дарослага сына, які не можа знайсці працу. Сестра. Я памятаю такі момант, калі мы прыехалі, і Шарашова, я памятаю, адкульсьці там з тых бакоў быў мужчына, яка вельмі моцна захварэла яго жонка, ён вельмі прасіў малітве, і тут вельмі шмат нашых слухачоў малілася, так вельмі шчыра. І на наступны дзень ён пазваніў і вось расказаў паздраўленне, так што кажа, што лекары па сённяшні дзень не могуць сказаць, як гэта так здарылася. Вось я памятаю, гэта так было вельмі так цудоўнае перажыванне такога цуду вось менавіта тут на радыё. А яшчэ, канешне, хочацца сказаць дзякуй за тое, што за нас вельмі шмат моляцца. Сапраўды тут мы ёсць, нас тут няма, ці мы хварэем, ці ў нас нешта адпачынак. Добра, заўсёды слухачы моляцца за гэта, за нас. І сапраўды адчуваецца прысутнасць Бога і дзеянне Бога. Так, Увесь час крылы адчуваюцца праз гэтыя вашыя малітвы. Так. А у вас, Алена? 3 супраць адной, так? Я хотела сказать, что у нас няма ніякай рэдактуры інтэнцыі. Мы молімся ва ўсіх інтэнцыях. На маёй памяці, по-моему, толькі 1 ці 2 разы было тое, што паправілі, так што так, не зусім у той інтэнцыі можна маліцца. Вось, это першае. Па-другое, што мяне вельмі ўражвае, як самі слухачы рэагуюць на нейкія такія правакатыўныя інтэнцыі. Вельмі гэта ўражвае. Яны пачынаюць маліцца за таго чалавека, які напісаў гэту інтэнцыю. І неяк так выпраўляецца ўсё у патрэбнае русло. Я не хочу просто канкрэтыкі некай называць, так? А вось асабіста для мяне, канешне, вельмі ўразіла інтэнцыя, калі маці, я так зразумела, малілася за тых, хто збіў яе дзіцё, сына. Для мяне гэта было вельмі ўражліва, і нават такі, напэўна, водападзел, я зразумела, што я так не смагла бы, напрыклад, вось настолькі не. Вось гэта я запомніла, і было важна асабіста для мяне. А ўвогуле па тэлефонных званках і інтэнцыях мы вось можам зразумець, чым жыве грамадства, чым жывуць людзі ў Беларусі, што іх турбуе, што для іх важна. Так. То мы, дзякуючы радыё Марэ, знаходзімся ў такім эпіцэнтры таго, што важна. Сапраўды. Так, я думаю, што гэта адказалі гэта пытанне. Наступнае будзе такое, якія самыя цікавыя праекты, якія вось вам асабліва па душы, якія, можа быць, вы курыравалі? Гэты год быў плённы на такі праект, дарэчы. Так, Марына, ты бліжэй просто да мяне, таму ты першая. Да, зараз, канешне, у нас, калі казаць па гуку, то вісяць у мяне хоры мы запісвалі, шмат хораў, насамрэч, шмат. Вось, як для мяне атрымалася. І Евангелие. Мы ездзілі ў Вілейку, мы ездзілі ў Жодзіна, мы ездзілі ў Віцебск, і да нас прыязджалі з іншых гарадоў, і мы гэта запісвалі, каб расшырыць наш плейліст. Я думаю, што ў бліжэйшы час гэта будзе зроблена, але гэта таксама і камунікацыя з людзьмі. І ўвогуле цікава, я як таксама спяваю ў хоры, мне было цікава, мне падабаецца глядзець за працай дырыжора, з калектывам, як калектыў адгукаецца на тое, што чуе, наколькі даплёна, наколькі класна можна здабыць нейкія навыкі новыя. Вось, мне, дарэчы, не ведаю, пакуль што у нас апошняя была вандроўка, это Вілейка, і мне таксама вельмі спадабалася, таму што маліліся, малітоўнае там адчуванне. Я нейкую там, напрыклад, магу сказаць за ўвагу, потым так дырыжорка такая пачула, так па-свойму растлумачыла хору, што ім трэба зрабіць, і перад гэтым на сваёй дырыжорскай мове? Не абавязкова. І таксама на это пераводзіла, напрыклад, на наступны дзень там было арханёл, яна такая, мы там зараз попросім заступніцтва арханёлаў, перад гэтым памаліліся, пасля памаліліся, такой шчырай малітвай, такой сапраўды размовай з Богам. І, это не толькі это просто, што апошняе было, мне запомнілася. Это класна чуць не толькі спеў, але таксама пра спеў і малітву. Вось, таму так. Яшчэ мы записываем Евангелие.
Вось. Ну, Записываем, щоб записываем, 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 Ну, записываем. Да завтра не вы вялікае. записываете. Ну так, не хапае часу у святароў прыходзіць, каб записваць. Бо я такая выйшла пасля хваробы, дома на хваробе начысцілася, такая хачу хутчэй закончыць, але не ўсіх так атрымоўваецца. Каб было так, як ты хочаш, таму чакаем, запішам, выпусцім. Женя, А я забылася, якое пытанне. пытанне пра праекты. Вось табе саме, што запомнілася, Ну, саме цікава. я учора, калі рыхтавалася да гэтай праграмы і лічыла парафіі, якія мы адведалі, я натрапіла на нашы відэафільмы, якія мы здымалі ў гэтым годзе. Ну, праравела, 4 разы перасмотрела, пераглядзела дзеці пра Божае нараджэнне. Ну, это просто неверагодна. Тое, што здымалі, ездзілі ў Друю. Сапраўднае кіно, сапраўдныя фільмы, вельмі годны кантэнт для культурных людзей, а нашы слухачы менавіта такімі і з'яўляюцца. Я вельмі рада, што мы вось гэтую моц, якая цяпер у нас ёсць, пакуль яна ёсць у нас, мы можам яе выкарыстаць для ўсеагульнага такога здабыцця каштоўнай інфармацыі. Сестра Михаліна. Я могу сказаць, што хоць гэта забаронена слова казаць, я скажу і так Праект? пасля паслухаю. Так, найцікавейшы праект у маім жыцці за апошнія 1,5 гады гэта быў, канешне, радыё Марыя. Так. Просто Жэня заўсёды мне ўпраўляюць, забараняюць мне выкарыстоўваць гэта слова, але Не кажыце праект, радыё, сестра. Але ў рэчаіснасці ўсё, што здесь адбывалася, для мяне было неверагодна цікава. Я не магу сказаць штосьці лепшае, таму што для мяне гэта было ўсё новае. І як хтось яшчэ не ведае, як адбываецца вось навука на радыё Марыя, я распавяду про мой першы эфір. Я прыйшла, мяне закрылі ў студыю, сказалі размаўляць з мітрапалітам, так? І заставілі, і рабі, што хочаш. Вось, і я думаю, што Юра таксама пацвердзіць. Ён прыйшоў таксама ў такі час, калі трэба было так... Размаўляць з мітрапалітам? Не толькі, калі трэба было рабіць Усё, да. калі нікога не было, так. І гэта вось, агульна, я лічу, што ўсе гэтыя 1,5 гады гэта быў неверагодны цікавы увогуле праект «Жыццё з радыё Марыі». А у вас? А у нас кватэры газ. Слухайте, ну это вы все правильно сказали, но мне яшчэ вельмі падабаецца, мне здаецца, толькі зараз радыё Марыя стала такой яшчэ вось накірунак весці як адукацыйны, так? Мне вось вельмі асабіста падабаецца. Таму што ён недастаткова яшчэ развіты. Я думаю, што мы будзем развівацца, калі Бог дасць, канешне, ў гэтай накірунку, но вось гэтыя людзі, которые прыходзяць, яны ўражваюць, которые вось хочуць менавіта, таму што, ну, звычайна так валанцёрскае радыё, і гэта такі трохі аднабаковы, так, працэс, што валанцёры штосьці аддаюць, прыходзяць, ахвяруюць часам, напрыклад, ведамі сваімі, а тут ёсць такая магчымасць таксама абмена, ну, то бок ведаў, падарыць гэтай веды. Я спадзяюся вельмі, пакуль у нас было толькі аператарская, так, справа, ну, журналісткая, так, пульт, это я ўжо не лічу, гэта такі must-have, хто сюды прыходзіць. Таксама спадзяюся, што будзе крыху іншыя накірункі, не буду выдаваць пакуль яшчэ якія, вось, яны мне вельмі падабаюцца, вельмі. Я бы вось так. Просто... Што з радыё Марыя яшчэ можна шмат чаму навучыцца. І мы, мы, дарэчы, заўжды гэта падкрэслім для вас, паважаная моладзь, што на радыё Марыя вы сапраўды можаце такія навыкі атрымаць і потым такія рэкамендацыі. І карыстайцеся з гэтага, пакуль ёсць магчымасць. Так, і тут у нас уже кажуць, што не дазваніцца да вас у студыю. Мне здаецца, што наш гукарэжысёр, Яны мультыплікацыйныя фільмы глядзяць. У нас там все добра з тэлефона, бо пішуць, што немагчыма дазваніцца да нас да ту студыю. З тэлефонам усё добра там? А Тадэвуш там ёсць? Так, што немагчыма дазваніцца, ну, спадзяюся, зараз усё будзе. Наступнае пытанне. Якія мары ў вас на наступныя 5 год? Ой, ну тут Такі шмат. масавае пытанне. Гэта гарызонт планавання беларуса 30 хвілін, Алёна. Напэўна, не плануем. Не. Живем одним днем. Просто жывем. Але тут не планы, тут мары. Мары? Ну, марыць там і марым. Планы, так. Марыць? Што гэта? Гэта студыя, у якой мы сядзім калі-небудзь. Так, калі у нас будзе хваля, і мы выйдзем на больш прафесійны ўзровень, я думаю, мы тады трошкі і тут пераробім. І набудзем гэты будынак. Набудзем будынак, да, зменшым акно наше, зараз яго не відаць, оно вельмі прыгожае, сапраўды, але нам для гука патрэбна, каб яно трошкі меншае было. І зробім тут гукаізаляцыю лепшую, вось, з мараў. Адкрыем студыю на Гродненшчыне. І на Віцебшчыне. І на Віцебшчыне, і на Пільшчыне. Бо Віцебшчына ўжо так развілася, што там немагчыма без студыі проста, сестра. Так.
Ну, конечно, Кожнай так, дзеці так. ідзе па студыі. Так, калі марыць, то, конечно, хочацца будынак і частоты, каб мы былі звычайнае радыё. Самае звычайнае, каб больш не трэба было выбачацца альбо вучыць старэнькіх людзей карыстацца смартфонам, якім проста агідны, брыдкі. Але гэта прыгожа, яны ўмеюць гэтым карыстацца. Але ж гэта трэба- карыстаюцца, каб слухаць, гэта прыемна. Вось, ну, але ж хочацца, каб было па-чалавечаму. Яшчэ хочацца ремонту студыі. А мне Нашай хочацца, кавярні. каб людзі... Пачалося. Там было пытанне яшчэ пра тое, што людзі, ці супрацоўнікі звальняліся, ці што. І я скажу так, ад нас заходзілі супрацоўнікі, цудоўныя супрацоўнікі, кожны ў свой перыяд працаваўшы на Радыё Марыя, з удзячнасцю мы не можам не ўзгадваць гэтыя імёны. Але мне б хацелася, чтобы кожны тут працаваў і не меў нястачы. Ну, не вымушаны быў шукаць штосьці яшчэ. Вось. Гэта план ці мара? Гэта мараплан. Мараплан, это добра. Але на якія вашы мары? Вы все Слухайте, ну, хочаце Мы адказваць. можем хором, а вам? Я не хочу это казаць. Слухайте, а що ви так адкрыжаваліся ад планаў? Вот у мяне ёсць план, не поверыце. Не такі план, Наш што- бліжэйшы тыдзень? Не, на 5 год. Я думаю, што незалежна ад таго, хто тут будзе працаваць, увогуле незалежна. Радыё Марыя будзе развівацца і расці. Потому што гэта Божая справа, ну правда. І гэта можна паставіць у рубрику план. Правда, што не чалавечы трохі план, Божы, напэўна, але план. Каб людзі не сапсавалі толькі яго, ведаеш? Ну, это ўжо так. Так, ну што, яшчэ ёсць пытанне. Так, тэлефон не прорваўся. Я вось думаю, што тэлефон ёсць всё-таки? Ёсць. Прорваўся. Добра, я тады яшчэ задам пытанне. Чым Радыё Марыя Беларусі адрозніваецца ад аналагаў у іншых краінах? Я так разумею, што это да Жэні ўсё ж такі пытанне, так? Ну, мы цалкам аднолькавыя, акрамя таго, што ў нас няма частот. Ну, напрыклад, на еўрапейскай тэрыторыі мы адзінае радыё, якое працуе толькі ў рэжыме вэб-радыё. Ну, але ж, дзякуючы пану Богу і людзям, мы ўсё роўна працуем 5 год. А ўсё астатняе? Ну, я думаю, што у нас інстаграмчык павесялее. Чым ва ўсіх. Пажывее трохі. Ну, нарэшце, блакада прорвалася, і нас хочуць паміншаваць. Выводзь, Юра, калі ласка, тэлефонны званочак. Хвала Христу! Навеки. Аўтар, я так разумею, пытанняў. Артём, так? Так, добрай раніцы всім слухачам, всёй студыі, з гэтага боку Артём Ткачук. Тэлефаную з віншаваннямі, прыгожая дата, прыгожая лічба, шмат працы. Тыя, хто ніколі не сутыкаўся з радыё, альбо ўвогуле з нейкай выдавецкай дзейнасцю ў касцёле, нават не могуць уявіць, якія глыбы працы зробленыя. Вось, і хачу усім вам падзякаваць за такую класную працу, за такі якасны контент, за ўвесь час імкненне да новага контенту, за змаганне за радыё, за шматгадовы пошук якіхсьці новых крэатыўных ідэй. Вось, хацеў бы падзякаваць і сапраўды сказаць, што вы робіце рэальна вельмі важную працу, которая, як любіць паўтараць арцыбіскуп Тадзеўш Кандрусевіч, не толькі інфармуе, але фармуе людзей. Дзякуй вялікі, Артём. Вельмі прыемна. Вельмі прыемна. І дзякую заўжды за падтрымку і інфармацыйную, і такую магчымасць ніколі не адмаўляць, калі ў Радыё Марыя ёсць нейкая просьба. А давайте-ка, Артём, хуценька за 1,5 хвіліны накідайце-ка нам пытанняў цікавых. Дзякую, гэта вельмі мы гэта цэнім. Так. Вось, і вялікі вам дзякуй таксама. Теперь, может быть, слухаю крышечку менее Радыё Марыя, тут штось так завалило мне жыццё рознымі абавязкамі, але вот хацеў бы з вами падзяліцца тым, што калісьці я рабіў прысутнай сярод нас Жэні Найдовіч інтэрв'ю у Радыё Марыя, і Жэня сказала, што вось вельмі прыгожую фразу, з которой вот хожу уже даўным-даўно, про тое, што Радыё Марыя гэта такое радыё зусім іншае, чым іншае радыё, то бок усе такія забаўляльныя радыё, яны чалавеку мала што даюць. І калі ты едзеш там в машыне дзесьці, ну так, ты слухаеш нейкую музычку, але калі ты адзін дома, табе неабходны нейкі сэнс. І вось Радыё Марыя сапраўды дае сэнс, і я нават у сваім жыцці шмат разоў з гэтым сутыкаўся, калі, умоўна кажучы, у жыцці складана
паршыва, яксьці у жыцці ёсць нейкія праблемы, і табе хочацца дзесьці схавацца, і нярэдка я адкрываў Радыё Марыя, шукаў якуюсьці цёплую перадачу, і паслухаеш, і Радыё Марыя гэта як такі домік, у который можна прыйсці, калі самотна, і штосьці для душы знайсці. Вось за гэта вам вялікі дзякуй. Дзякуй, Артём. Ну, дарэчы, шмат кампліментаў для Радыё Марыя выплывае з боку лідскай фары, ведаеце. Там было першае пытанне ў спісе, я памятаю, якое-то такое, ну, што такое Радыё Марыя Беларусь, так? Или што для вас Радыё Марыя Беларусь? Я памятаю гэта пытанне. Так вось хочацца адказаць словамі, якія мы пачулі ў свой бок у лідскай фары менавіта, пра тое, што Радыё Марыя ёсць радасць. Вось. Так што вялікі дзякуй яшчэ раз. Усіх вам благаслаўленняў, не спыняцца, пабольш крэатыву, наватарства, вось, пабольш руху, дынамізму. Усіх моцна абдымае. Вялікі вам дзякуй. Дзякуй, Артём. А мы будзем яшчэ на пытанне адказваць. Ёсць яшчэ хвілінкі так у нас, так? Так. Так, Артём, з Богом. Пагналі, яшчэ нам, што бліц. Бліц, што ў нас засталося яшчэ, чтоб ужо нічога... Ты кладзеш трубкі позіркам, але? Я там просто позіркам зараз гэта расплаўлю шкло. Так, добра. Тады што ў нас засталося? Чаму варта слухаць Радыё Марыя? Давайте хуценька. Я думаю, што ўсё, што мы сказалі, гэта адказ на гэта пытанне, так? Ну, калі так зможаце па аднаму слову, то... Я магу пачаць. Давайте. Як дамініканка, таму што вера павінна быць разумнай. Женя? Не шукайце радасці дзе-небудзь яшчэ, шукайце яе на Радыё Марыя, бо яна ёсць радасць. Малітва, адукацыя, развіццё. Які поток слухачоў з гродзенскай дыяцэзіі, калі магчыма адсачыць? Што ў нас з гродзенскай дыяцэзіі? Это да Юры альбо да Сашы, якога зараз з намі няма. Потым. Дыяцэзія адна у лідарах, я бы сказала, вельмі шмат. І тых, хто ўдзельнічае ў жыцці радыё, тых, хто слухае, так што, ну, асабліва прыемна. Я не здарма сказала, што гэта людзі, якія могуць змяняцца, што нашы, напрыклад, малітоўныя бабулі перавучваюцца на малітвы на беларускай мове. Я не магу гэта не адзначыць. Усё жыццё прывыклі маліцца адным чынам. Для Радыё Марыя спецыяльна перавучыліся маліцца па-беларуску. Слухайце, гэта заслуговае вялізнай павагі проста. І гэта людзі ўзросту, ведаеце, не 40 гадоў, так? Гэта вялікага ўзросту і вось. Так што Гродзеншчына ў топе. Будьце спакойны нашых слухачоў. Так, праграма, якая карыстаецца найбольшай папулярнасцю і чаму? Голас па кліканню. І малітоўныя праграмы, так? Я думаю, што голас па кліканню ўсё ж такі гэта самае. Ну чаму гэта па-чалавечы ўсё абсалютна зразумела, так? Людзям заўсёды цікава, па-першае, пра тое, што кажуць біскупы, гэта першае, а па-другое, ну, ў прынцыпе, святары, гэта будзе заўсёды. З гэтым нічога не зробіш. Вы хочаце сказаць, сестра, што моя праграма самая папулярная на Радыё Марыя? Чаму твоя Факт. толькі? Так, далей, ну так, это мы адказалі. Топ-5 самых цікавых гасцей радыё мы вырашылі не адказваць на гэта пытанне, таму што, ну, усіх па-рознаму. Хаця, калі дзяўчаты хочаце, для вас што самыя, якія самыя былі госці, самыя цікавыя? Ну, сапраўды, так? Кожны госць гэта цэлы сусвет. Згодная, так, что мне так выделить вось. У меня есть, напрыклад, люди, которые, ну, асабліва так на мяне, ну, гэта абсолютно асабістыя рэчы, так, яны могуць быць не супер цікавымі, но вось у дадзены момент что-то такое адгукалася, но я про гэта не хочу гаварыць. Сестра, вы ведаеце, які для мяне быў самы складаны госць? Так, отец Александр. Так, давайте без імёнаў. Не, ну чаму? Тут павінна самае цікавае інтэрв'ю ў свеце, гэта правда. Апладысменты быць. Як рэдакцыя адпачывае разам? Ніяк. Коротко. Мы не адпачываем, гэта першае. А вось мы І з мы не сястрой адпачываем разам. і з Каралінай, мы часам адпачываем разам, калі мы прыехалі. Калі мы добра папрацуем і пасля такі адпачываем. Так, то мы на запраўкі п'ём каву. Калі ўбачыце рэдакцыю, якая п'е каву, гэта ёсць адпачынак. Гэта карпаратыў у нас. Слухайце, і мне вельмі падабаецца гэта пытанне. Дакладней, як адкажаце, ці арганізуеце ўдзел у адукацыйных праектах для рэдакцыі альбо супольны ўдзел у рэкалекцыях і якіх?
Я ведаю адказ, што не, але ў прынцыпе, а Так, якія? Ну, супольныя праекты мы вучыліся здымаць, правда? А, Гэта ну. быў неверагодны праект. Я, напрыклад, адзначаны галоўным рэдактарам, што яны пайшлі на пользу. Мы фотографировались вчора на сходах. Так, што гэта, ну, сапраўды была неверагодная магчымасць навучыцца, прыехаць да нас. Ну, гэта, мне здаецца, вельмі адукацыйны праект. Але я думаю, што тут пытанне ўсё ж такі пра такія рэкалекцыі супольныя, так, чтобы такое. І мне здаецца, гэта можна разглядаць не як пытанне, а як прапанову. Можна нават, я так? адкажу на Так, гэта так, пытанне? конечно. Ведаеце, калі мы сябе учынім супольныя рэкалекцыі, то вы застанецеся без радыё Марыя. Мы съедем, Дарэчы. так, на трыні. Мы об этом, Таксама. дарэчы, аб гэтым шла гаворка неаднойчы, і нас калегі з радыё Марыя Украіна неаднойчы запрашае да сябе, там кудысьці ў горы, каб супольныя рэкалекцыі зрабіць. Але ну не пандэмія нават прычына, а тое, што мы не можам пакінуць студыю. Ну, і маем проста яшчэ некалькі працаў кожны з нас, яшчэ Так што, кроме ну, радыё так. Марыі. Так. Гэта проста немагчыма. Але ў нас рэкалекцыі штодня тут, мне падаецца. Праслухай одну канферэнцыю, другую канферэнцыю. Асабліва ў Марыны. На хуткасным рэжыме, так. Так, як стаць валанцёрам радыё Марыя і якія абавязкі ён мае? Ну, думаю, што такое пытанне. Сачыце за нашым інстаграм. Вельмі проста стаць нашым валанцёрам, патэлефанаваць Альбо і прийсці стаць. Просто Вы прыходзьце. заходите и все, больше всего. Так, так што прыходзьце. Так, ну, і ўсё, напэўна. Усё. Пра супрацоўнікаў ты ўжо сказала, шмат супрацоўнікаў змянілася за тыя 5 год. Чаму вас гэта навучыла? Мы іх можам палічыць па пальцах. Так. Усё. Мгм. Чаму нас навучыла гэта? Не шмат, насамрэч. Насамрэч 3 чалавекі, напэўна, ці 4, штосьці такое. Ну, апошнім ад нас ішоў Александр Александраў, бо ён пражыў 5 год на радыё Марыя Быў на і размеркаванні быў на тут. замеркаванні, і цяпер яму прапанавалі працу, якая ёсць для яго таксама развіццём. Это классно. І гэта класна. Мгм. Але ж ён з намі на сувязі, і ён нас не пакідае ў сэнсе, што калі ў нас ёсць пытанне, на якое мы пакуль не маем адказу, то ён заўжды нам дапамагае. Таксама і ўсе рэдактары і ўсе. Мне здаецца, што гэта таксама справа Божага провіду, так што вось на кожны этап хтосьці быў патрэбны, так, і гэты хтосьці заўсёды быў той час у той момант, калі быў патрэбны, так. Чекайте, ще давайте Віку вспомним. Якая робіць плейлісты, якая кантроліць імшы, якая кантроліць вечаровыя эфіры з валанцёрамі. Это таксама вельмі вялікая праца. Віка, Дзякуй, яна Вікі. такое штосьці робіць, што ну ўвогуле ніхто б не хацеў такое рабіць. Мне падаецца. Не, ну это справа, якую можна удалённа рабіць, і класна, што яна гэтым займаецца. Мгм. І яна заўжды, вось мне што падабаецца таксама мне ў Вікінай паслузе для радыё Марыя, што яна пільнуе вось усё, то бок яна не адыходзіць ад радыёстанцыі ніколі. Калі яна дзесьці не дома, ці з дзецьмі на вуліцы, яна заўжды пільнуе, што ў эфіры, каб гэта калі што выправіць. Калі штосьці пайшло не так, то это І на тэлеграме девочки, не рабіце так. Так. Гэта ну бесцэнна. Вікторыя, прывітанне табе з нашай студыі. Ну і ўсё, засталося только самы папулярны матэрыял за 5 год і самая папулярная трансляцыя. З матэрыялам не ўсё так проста, таму што, ведаеце, мы амаль што ўсё выкладаем на сайт, і тыя матэрыялы, якія былі раней, яны набіраюць проста ўсіх, хто хацеў, поэтому мы не можам так вось сказаць, што які самы папулярны матэрыял з трансляцыі. Я памятаю. Папраўце мяне, калі я памыляюся, жодзіна ўсё ж такі, так? Ці было ўжо? імша, якая была, калі пачалася пандэмія. Так. Резкі такі ўзрост, і у нас резка павялічылася колькасць слухачоў. Так, і, па-моему, І якраз такі жодзіна была, так? Напэўна, Так. это карацей нейкая імша была. Да, і тады сама больш людзей слухала Радыё Марыя. Пасля гэтага не перабілася. Пакуль Ну і што таксама ёсць такія часавыя ўздымы, усплёскі, там, напрыклад, Пост. перыяд посту, так, адвент, напэўна, таксама, так? Ну, как бы. І ёсць перыяды занепаду, гэта калі вы все в агароды сыходзіце. І тады ось Свента ведаеце, Бульба, што так. і дарэчы, Зараз мы так, ўспакоім. Свента Бульба, так, яна робіць дрэнна, і вось дарэчы, я ось узгадываю, на пачатку праграмы была боль і радасць. Я памятаю боль, калі ў нас я разумею, што проста мы месяц не закрыем увогуле, бо згарэў дах на Буцлаве, і ўсе ахвяравалі, канешне, туды і працягваюць ахвяроўваць, і няма справы ўжо такіх больш лёгкіх праектаў. І калі вось агарод плюс Буцлаў, і радыё Марыя цалкам пакутуе. І тады вось мы гэту такую цяжолую артылерыю выкінулі ў сацыяльныя сеткі, такія асабістыя просьбы
аб дапамозе, і людзі, якія нам за выходныя далі больш за 7 тысяч рублёў, тады нам прадаслалі, і гэта цалкам нам все закрыла, ўсе пытанні. Ну, гэта таксама, ну, не магу не ўзгадаць вось тут цяпер. Бачыце, пачалі з матэматыкі, заканчваем таксама матэматыкай і заканчваем ўжо, дзяўчаты. Добра, я разумею, што святочны Ўжо эфір, катэхез у але нас. калі ўжо там На падходзе. людзі ўжо бачым, так што развітваемся з нашымі слухачамі. Давайте, апошні шанец, што яшчэ хочаце сказаць напрыканцы. Дзякуй, што вы ёсць. Нам прыемна для вас працаваць. Дзякуй, што вы ёсць, нам прыемна для вас працаваць. Дзякуй, што вы ёсць, сапраўды. Згодна, Марина? Дзякуй. І дзякуй, што вы ўсе ёсць. Все, І вы там за шклом таксама, дзякуй, што вы ёсць. выключайце нас, калі ласка. Добрага дня ўсім з Богом. Шлюб